Нина Галиновская. Вороны и телефоны. Купили две вороны мобильные телефоны. Размаўляют дзень пры дні на зямлі і ў вышыні. Пра сябровак і каханне, пра вячэру і сняданне, пра сакрэты сваіх мар. Кар-кар-кар, ды кар-кар-кар. Болей 2 гадоў, дарэчы, не было ў іх сустрэчы. Неяк раз адна з варон свой згубіла тэлефон. Як сяброўка там жыве, я злятаю да яе. Было весела крылатым, іх сустрэча стала святам.